Кампазітар – гэта не забаўка, гэта вечная размова, вечны пошук гармоніі ў людзях і прыродзе. Гэты пошук – сэнс і абавязак нашага кароткачасовага праходжання па зямлі. Мячыслаў Вайнберг. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Варшава, Менск. Тры маладыя аўтары з польскай сталіцы ў выніку падзеяў верасня 1939 году сталі навучэнцамі кампазітарскай клясы беларускай кансерваторыі. Дыпломы атрымалі, калі нямецкая авіяцыя ўжо бамбавала Менск. Іх міжваенныя біяграмы, першыя творы і сувязі з джазам у серыі 29 з цыклю «Джаз БССР. Перадгісторыя наадварот». Леў Абельёвіч. Найстарэйшая з абазначаная кампазітарская тройкі і пісаць музыку пачаў у пазнейшым узросце, а на савецкай тэрыторыі апынуўся, не змяняючы месца рэгістрацыі. Леў карэнны Віленчук. Ён з'явіўся на свет у, як казалі, Ерусаліме Літвы у 1912 годзе у сям'і страхавога агента Майсея і хатняй гаспадыні Эвы. Музыказнаўца Нелі Калеснікава піша: «Хаця ў сям'і не было музыкантаў і юнак музыкай ніколі не займаўся, яна ўсё больш і больш вабіць яго. Яшчэ з дзяцінства яму вельмі падабаліся беларускія, літоўскія, польскія народныя песні». Разам з тым Леў адрозніваўся моцным целаскладам і ў маладосці быў неблагім футбалістам. Кракатук. Заўвага наконт вымаўлення. Строга кажучы, Абельёвіч – гэта беларускі варыянт калькаваны з расейскага. Прозвішча паходзіць ад старазапаветнага імя Абель. Памятаеце сюжэт пра братоў Каіна ды Абеля? І ў арыгінале гучала як Абеліовіч, то бок сын Абеля, а яшчэ слушней Абельёвіч. Такім чынам, з улікам правілаў беларускага вымаўлення кампазітара мы мусілі б называць Абалёвіч, але пакуль будзем прытрымлівацца замацаваныя ў музыказнаўчай літаратуры версіі. Пасля заканчэння гімназіі Абельёвіч пачаў вучыцца ў Віленскім універсітэце на юрыста, але насуперак волі бацькоў на апошнім курсе перад самай абаронай дыплому кінуў вучобу ды з'ехаў у Варшаву. Распавядае гарадзенская музыказнаўца Инесса Двужильная. Очень замкнутая, закрытая личность. Он приехал в Варшаву уже очень сложившимся человеком. Он долго искал возможности получить фортепианное образование в Варшаве, преподавал параллельно латыни. У Варшаўскую кансерваторыю Льва прынялі не з першыя спробы. Не маючы падтрымкі ад сям'і, час ад часу галадуючы, студэнт сапраўды зарабляў прыватнымі урокамі літаратуры, лацінскай мовы ды перакладамі. Вядома, што і французскую літаратуру чытаў выключна ў арыгінале, а на фартэпіяна займаўся паначох. 3 у консерваторских клясах.
1935 году Абеліёвіч, як знаёмы нам з мінулага выпуску Генрык Вагнер, стаў студэнтам Збігнева Джавецкага па класе фартэпіяна. Кампазіцыі навучаўся ў Казіміжа Сікорскага. Абодва настаўнікі належалі да польскай секцыі міжнароднага таварыства сучаснай музыкі. З творамі Дэбюсі, Равеля, Стравінскага, Шонберга малады Леў пазнаёміўся ў інтэрпрэтацыі дырыгента Гжэгажа Фітэльберга. Дарэчы, ураджэнца Дзвінску. Фітэльберг стаў першым выканаўцам і так званая новая польская музыкі Карловіча, Шыманоўскага, Лютаслаўскага ды іншых. Кракатук. У 1938-м Абеліёвіч удзельнічаў у 3-м міжнародным конкурсе імя Шапена, і ў рэцэнзіях азначалася яго асаблівае пранікненне ў сутнасць музыкі пана Фрэдэрыка. Тым жа годам датуецца першае сачыненне нашага героя. Гэта увертура для сімфанічнай аркестры, рамансы на словы польскіх паэтаў ды з фальклорнымі матывамі «Коваль» і «Коłysанка», плюс шэраг фартэпіяных твораў. Наступны з такіх, пазначаны 1939 годам, быў сэмплерна сканструяваны паводле нотнага рукапісу, што захоўваецца ў беларускім архіве музеі літаратуры і мастацтва. Назоў сімвалічны, варыяцыі для раяля на ўласную тэму. Паслухаем фрагмент. Летнія вакацыі 1939 году Леў Абеліёвіч правёў у роднай Вільні, а напрыканцы верасня, на пачатку кастрычніка, па рэкамендацыі камітэту па справах мастацтва ў БССР накіраваўся ў кансерваторыю ў Менск і быў прынят адразу на 4-ы курс, як і 2 калегі з Варшавы. У архівах захаваўся фотаздымак клясы Васіля Залатарова. У цэнтры сам педагог, праваруч ад яго 3 новабранцаў з захаду, Леў Абеліёвіч, на той момант Майсей Вайнберг і Рышард, тады яшчэ Берлінсон. Іх называлі кампазітарамі заходніх абласцей, а леваруч ад педагога, так бы мовіць, прадстаўнікі савецкай Беларусі. Маладыя кампазітары Владзімір Алоўнікаў, Дмітрый Лукас і музыказнаўца Сіма Нісневіч. Хаця варта зазначыць, Лукас нарадзіўся на Віленшчыне, у Свянцянах, што ў міжваенны час належалі Польшчы, у сям'і чыгуначнікаў і пасля вучыўся ў гомельскім тэхнікуме шляхоў камунікацыі. У кансерваторыю ж трапіў з мастацкай самадзейнасці ў 36-м, калі набіраўся курс Залатарова. Яўных схільнасцяў да джазу не меў, як і Алоўнікаў. Кракатук. У тым жа 1936 годзе беларускі струнны квартэт запісаў на кружэлку п'есу Васіля Залатарова з назовам «Яўрэйская».
тычыцца прафесара Залатарова, то ён быў родам з Таганрогу, вучнем Мікалая Рымскага-Курскага, расійскага кампазітара беларускага паходжання. І меў на той момант 30гадовы выкладчыцкі досвед. Праўда, стала ў Беларусі Васіль Андрэевіч тады не жыў, а заставаўся ў штаце кансерваторыі як запрошаны прафесар, то бок прыязджаў у Менск на заняткі са студэнтамі толькі час ад часу. Дадае Інесса Двужильная. Надо быть было очень талантливым Золотареву, который не пригнул этих студентов в русло классической музыки русской 19 века, в русло кучкистов, в которые он сам вырос, а позволял им писать и додекафонные сочинения. И первая соната Льва Белёвича настолько в традициях молодой Польши Шимановского. Вместе с этими молодыми студентами Варшавской консерватории белорусы почувствовали Запад. Прагучэла «Аллегретто», трэцяя частка санаты нумар 1, складзенай Львом Абельёвічам. Усяго ў творчай спадчыне кампазітара засталося 6 фартэпіяных санатаў, прычым апошняя завецца быццам бы проста годам напісання, але па-оруэлаўску, 1984. Ужо ў першых фартэпіяных творах заўважныя характэрныя для Льва маторнасць, дысанансы ды асаблівая арганізацыя рытмічнага руху. У 50-х-60-х гадах інтэлектуальны амерыканскі джаз загучыць падобным жа чынам. Кракатук. Адкрытым, сапраўдным, прамым, парадачным, сумленным і недвурушным называла Льва Абельёвіча Эдзі Тырманд, якая, нагадаю, в адзін час з ім вучылася ў беларускай кансерваторыі, толькі яна на фартэпіяным аддзяленні. Урывак з тэлепраграмы «Святло далёкай зоркі» 2006 году. Я еще помню, как он держал руки на столе, у него руки такие большие были, пианистические. Абельёвич всегда охотно подсказывал, помогал. Я часто нуждалась в помощи, и вот он мне помогал, когда нужно было. У нас были очень дружеские такие отношения. Никогда никто ни про кого плохо не говорил. Это уже самый первый признак хороших отношений. У 1940-м студэнта Менскай кансерваторыі Льва Абельёвіча прынялі ў Саюз кампазітараў СССР. На 21 чэрвеня 41 году у вучняў Залатарова быў прызначаны выпускны канцэрт. Дыплёмнай працай Льва стала увертура для сімфанічнай аркестры. У адаптацыі для квартэту драўляных духавых яе запісаў 8 год таму менскі квартэт «Рывьера».
Падчас вайны сям'я Льва Абеліёвіча загінула, верагодна, што ў віленскім гета. Сам ён адслужыў у палкавым ансамблі ў горадзе Горкім, цяпер і раней Ніжні Новгарад, а ў 1943 стаў студэнтам Маскоўскай кансерваторыі. У расійскай сталіцы Леў застаўся да моманту смерці свайго тамтэйшага настаўніка Мікалая Мяскоўскага і ўзмацнення цэнзуры. У 51-м Леў вярнуўся ў Менск і большасць наступных гадоў пражыў тут замкнёна, як самотнік, у хрушчоўцы з прыглушаным піяніна. Кватэра знаходзілася на вуліцы Арлоўскай, ля кінатэатру «Кіеў». Блізкім сябрам кампазітару заставаўся Вайнберг, хаця той вырашыў не вяртацца з Масквы. Кракатук. Сябраваў пан Леў і з кампазітарамі наступных генерацыяў Дмітрыем Смольскім і Яўгенам Глебавым у прыватнасці. Сведкам такіх контактаў стаў рэжысэр Владимир Орлов. Они с Глебовым были очень дружны, потому что два высоких профессионала, и Глебов все время Абелевича подкалывал. Говорит: Лев Моисеевич, почему у вас вторая симфония? Абелевич так причмокивает, говорит: Женечка, понимаете, первая симфония моя сгорела в Варшаве. Глебов говорит: Лев Моисеевич, так вы бы это назвали четвертой, сказали бы, что у вас в Варшаве 3 симфонии сгорели, значит, там, говорит. Пэўна, ўсё ж гаворка ішла пра нейкі іншы твор, бо афіцыйна першая сімфонія Абеліёвіча датуецца 1962 годам, і гучыць яна вось гэтак. У пазнейшы час перасекаўся з Львом Абеліёвічам і джазавы кампазітар, піяніста з аркестра Белтелерадио Андрей Шпянёў. Интеллигентнейший, образованнейший человек. И так получилось, что раз в жизни я отдыхал в Астраханском городке. Ну, и там мы были вместе, я с ним общался. Ну, да, а поскольку это все было связано с радио, естественно, мы там встречались. Более того, он написал фортепианный концерт и пригласил пианиста Алексеева. А Дмитрий Алексеев, он же из Барбары Хендрикс, это всякие там госпелы, блюзы там записывал. Он человек, который курс делал джазовой музыки. Кто был дирижером приглашен с нашим оркестром? Валерий Гергиев. Ни больше, ни меньше. Никто не знал, кто такой Гергиев. Что наши музыканты сказали: ну, неплохо, мы бы его даже и взяли. Кракатук. Уводзячы ў беларускую музыку рознага кшталту навацыі, Абеліёвіч актыўна натхняўся айчынным фальклорам, паклаў на музыку тэксты Міцкевіча, Богдановича, Цёткі, Коласа, Дубоўкі, Броўкі, Танка, Русака, Бачыла, Астрейкі, Гілевіча, Яўсеевай ды іншых паэтаў. У ваенных балядах гучаць яго уласныя словы. Адна з 4 увертураў завецца беларускай, адна з 4 сімфоніяў віцебскай. Яшчэ ў даробку вакальныя цыклі, хоры, прыкладная музыка да кіно і радыёспектакляў. Дарэчы, свайму аднакурсніку Вайнбергу Абеліёвіч прысвяціў сімфонію нумар 3 ды першы фортэпіянны цыкль «Фрэскі». Грае Александр Тютюнаў.
Фрэска называлася «Крокі ўночы». Увесь цыкл цяпер лічыцца шэдэўрам беларускай фартэпіяннай музыкі. А яго аўтары называюць геніяльным сімфаністам па ўзроўні нашым Шастаковічам з грунтоўным еўрапейскім пісьмом. З ім звязваюць абнаўленне гукавышыннай арганізацыі беларускай акадэмічнай музыкі ды тутэйшыя кампазітарская мовы увогуле. Говорить первая профессийная композиторка в Беларуси Эдди Тырманд. Он был очень эрудированный, очень работящий. И это, конечно, сказывалось во всем. Что там говорить, он был композитор с большой буквы. На мой взгляд, это я могу сказать, он был здесь композитором номер 1. Одной з апошніх рэплікаў нашага героя перад сконам была наступная. Не, напэўна, ўсё ж такі я кампазітар. Кракатук. У адрозненне ад тае ж Тырманд і Вагнера, ад Вайнберга, Берлінсона ці таксама Веленчука, Столава, пра якіх гаворка пойдзе пазней, з джазам Лео Белёвіч асабліва не ўзаемадзейнічаў. Хаця так, у ягоных творах заўважаюць вострыя гарманічныя абароты, ламаныя рытмічныя малюнкі ды імправізацыйны пачатак. Экс-музычны кіраўнік дзяржджазу Юры Бяльзацкі запісаў у 50-х адну з увертураў пана Льва з аркестрай беларускага радыё-тэлевізіі, дзе не абышлося без саксаў. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Мячыслаў Вайнберг. Пазнаёмімся бліжэй з яшчэ адной персонай з пералічанай тройкі маладых кампазітараў з Варшаўскай кансерваторыі, якія з выбухам Другой сусветнай вайны працягнулі адукацыю ў Менску. Па-габрэйску ягонае імя гучыць як Мойшэ, у гонар дзеда бухгальтара. Яно і было пазначанае ў першых дакументах. У польскім варыянце Мечыслав, у сямейным коле Монек, для сяброў Метык. Прозвішча, дарэчы, таксама мела варыянты ў напісанні лацінкай праз «э» на нямецкі лад і праз «а» на польскі. Падчас пераходу нямецка-савецкай мяжы ў верасні 39-го памежнікі пазначылі яго Майсеем Самуілавічам. Цитата з успамінаў. «Как фамилия? Вайнберг. Имя Мечислав. Что такое Мечислав? Ты еврей? Так. Значит, будешь Моисеем». Толькі ў 82-м годзе кампазітар здолеў афіцыйна вярнуць сабе польскае імя. Ён сцвярджаў, што менавіта гэтак быў названы пры нараджэнні і гэтак жа падпісваў свае першыя даваенныя творы. У тым ліку рукапіс «Наступныя мазуркі» фа мінор 1933 году. Грае Элісан Брустер Франзетті.
Вакол даты яго з'яўлення на свет таксама вядуцца спрэчкі. Сам кампазітар сцвярджаў, што нарадзіўся 8 снежня 1919 году. Варшаўскі музыколог Данута Гвіздалянка знайшла пасведчанне аб нараджэнні Мячыслава Вайнберга ў архіве музычнага універсітэту імя Шапена, і там стаіць 12 студзеня таго ж 19 году, то бок дата амаль на год ранейшая. Магчыма, яму падкарэктавалі ўзрост пры паступленні, бо быў надта юны. Але вядома, што сам кампазітар адзначаў дзень народзінаў менавіта 8 снежня. Затое месца народзінаў дакладнае – Варшава. Сям'я Вайнбергаў жыла на рагу вуліцаў Жалязнай і Крохмальнай. Шматкватэрны будынак захаваўся да нашага часу. У сям'і гучэлі ідыш, польская ды расейская мовы. Кракатук. Бацька Шмуэль, альбо Самуэль, Самуіл Вайнберг быў кампазітарам-самавукам, граў на скрыпцы, якой таксама авалодаў самастойна, і дырыгаваў аркестрамі ў ідыскіх тэатрах спачатку ў Вільні, Лодзі ды ўрэшце ў Варшаве. У тэатры Скаля, у прыватнасці, ды ў літарацкім кабарэ Куі про Кво. Але варта заўважыць, менавіта ў Вільні былі надрукаваныя першыя ноты Вайнберга старэйшага з аранжыроўкамі і музыкай да пастановак. Сярод іх паспяховы балет «Лебедзік ун Люсцік» «Жыва ды весела» для трупы Навума Ліпоўскага. Ацалелыя фотаздымкі маладога Шмуэля з жонкай і сынам былі зробленыя там жа. Вашай увазе дуэт «Віцек» і «Вацек», запіс 1925 году. Oj, Wicek już żoneczkę ma, za pół rok będzie dzieci 2. Może będzie z pół tuzina, może z tuzina, może z 2, może z 4 tuziny. Oj, tralalala, tralalala, tralalala. Goście wszyscy tańczą już, a młoda para śpiąca już. No to niech sobie pójdą do domu, po co my potrzebujemy im przeszkadzać. Tralalala, tralalala, tralalala. Ідыскі рэвю-тэатр «Скаля» адкрыўся ў 1926 годзе апарэтай «Ёшке музыкант» на музыку Шмуэля Вайнберга ды па сцэнары Восіпа Дымова з Беластоку. Дарэчы, паводле іншай п'есы «Кантар з Вільні» таго ж Дымова, сапраўднае прозвішча Перельман, быў зняты першы гукавы фільм «The Jazz Singer», які мы неаднойчы згадвалі. Пра гэта піша пані Гвіздалянка ў сваёй манаграфіі «Кампазітар з трох светаў». Кракатук. Сын пра тату. Мне заўжды чамусьці падавалася, што дырыгенцкая палачка бацькі выдае гук, як труба. Я памятаю, быў дужа расчараваны, калі бацька мне сказаў, што гэта не так, што яна гукаў увогуле не выдае. Як гучэлы аркестра Шмуэля Вайнберга ў тэатры «Скаля» можам дазнацца з запісу 1930 году. Спявае Гіза Хейден. Bin ich meist in Ruckzitzu. Du verfreust die Zuri, die Zeit dir in Scheunung. Der Pappe traf den Kinder, weiß von den Form. Du selber nicht behaupten, verfahren es wie in Traum. Bin ich weiß, warum ich nicht mit ihm, sie sagen mächtiger zu. Hat gehabt Arbeit, ich hab die Leid, ich trug mich mit der Blut. Ich mein Kind, sie mir am Loch, ich sind beide am Mann und Tag. Mein Hund, gibt es die richtig Hund. Mein Hund, ich will das nicht schicken. Sagt sie, und sagt die Rinde sie, denn ich lebe und ich bin doch wie Amil und Reda, wie Assis und Unapeda, mein Liebe singt in Semir.
маці звалі Соняй. Яна ж Сура Двойра Штерн альбо Сара Дебора з артыстычным псеўданімам Соня Карл. У маскоўскіх дакументах Вайнберга дзявочае прозвішча маці пазначанае як Катліцкая. Яна працавала ў тэатры Скаля ў якасці актрысы, грала на фартэпіяна. Варта распавесці, што абодва, Шмуэль і Соня Вайнбергі, паходзілі з Кішынёва. Прычыны для пераезду называюцца дзве. Па-першае, кішынёўскі пагром 1903 году, у якім загінулі бацька і дзед Шмуэля, і праз які пачаўся масавы ад'езд габрэяў з гораду. Дарэчы, пляменнікам Шмуэлю прыходзіўся адзін з расстраляных сярод 26 бакінскіх камісараў Ісаі Мішне. Другая прычына – Вайнберг старэйшы, як і Абеліёвіч, хацеў стаць музыкам, а не юрыстам ці медыкам. І яшчэ ў 1899 годзе далучыўся да трупы адэскага тэатру Давыда Мойше Сапсая, дзе выконваў функцыі скрыпача, дырыгента, хормайстра, актора, рэквізітара ды суфлёра. Кракатук. Сын пратату. У свае 15-16 год звязаўся з вандроўнай габрэйскай групай артыстаў з гэткім тэатрам на колах, гэта тады было модна, праехаў усю Бесарабію, Румынію, паўднёвую Польшчу і ў 14 годзе на пачатку Першай сусветнай вайны захраснуў у Варшаве. Акром грання ў Скале, з 1926 году Шмуэль Вайнберг стаў кіраваць аддзелам габрэйскай музыкі на фонаграфічнай фірме «Сірена». Песні з кабарэтовых пастановак на ідыш траплялі на плыткі пад ягонай дырыгентурай альбо з ягонай скрыпкай. Запісваў і кантара са Смургоняў Якуба Кусавіцкага. Ягоны голас мы толькі што пачулі. Брата не менш славутага Маше. Супрацоўнічаў з паэтам Юліянам Тувімам. Кракатук. Сын пайшоў услед за бацькамі. Мячыслаў Вайнберг разам з сястрой Эстер з малых гадоў засвойваў фартэпіяна, тады ж спрабаваў пісаць ноты. Браў я нотную паперу ў бацькі, штосьці крэмзаў, нейкія ключы, ноты, якія асэнсаванага значэння не мелі. І калі я пісаў гэтыя мае аперэты, напэўна, мне мроілася, што я кампазітар. Дома інструменту не мелася, таму займацца метак хадзіў да кузіны Феліцыі. Ужо з 10гадовага ўзросту вундэркінд граў на фортепіяна у тым жа тэатры Скаля, Куі-про-кво, незважаючы на забарону такой працы для непаўнагадовых. Суправаджаў бацьку на рэпетыцыях, спектаклях і ў студыях грамзапісу. Праз некалькі год нават стаў музычным кіраўніком у некаторых пастаноўках. Таму шэф прыватнай музычнай школы, пані Матулевіч, і накіравала юнака ў Варшаўскую кансерваторыю ў 1931. Распавядае беларуская спецыялістка па Вайнбергу Инесса Двужильная. Он должен был зарабатывать еще какую-то денежку, поэтому он обслуживал еврейские свадьбы и, скорее всего, что играл в кафе вот тот джаз, потому что свидетельством тому где-то даже является его первый струнный квартет, написанный в Варшаве. Фрагмент з названага твору грае Гётеборгскі квартэт.
Свой першы струнны квартэт кампазітар адрасаваў настаўніку Юзефу Турчынскаму, які лічыўся лепшым выкладчыкам фартэпіяна ў Польшчы. Знаны выканаўца Манюшкі ды інтэрпрэтатар Шапена засядаў у журы на згаданых намі раней шапенаўскіх конкурсах. Гаворыць сын будучага аднакурсніка Вайнберга Эдвард Сяліцкі. Турчынскі казаў, што мае двух найвыбітнейшых студэнтаў – Вітольда Малцужынскага і Мячыслава Вайнберга. Зрэшты, я не ведаю, чаму Вайнберг не браў удзел у першым шапенаўскім конкурсе. Дарэчы, вучнем пана Юзефа быў і Александр Сянкевіч, датычны да міжваеннага польскага джазу піяніста і аўтар тэкстаў. Кракатук. Сучаснікі адзначалі ў студэнта Вайнберга абсалютны слых і цудоўную памяць. Метак працягваў працаваць у розных дансінгах, кінатэатрах і тэатрах рэвю кшталту Адрія і галерея Люксембург, дзе выконваў фокстроты ды слоу-фоксы. Паралельна на сцэнах кансерваторыі і філармоніі наш герой граў акадэмічны авангард. Цытую з кнігі Дануты Гвіздалянкі. Энтузіясты прагрэсіўнай музыкі з прозвішчам Вайнберга упершыню сутыкнуліся ў праграме канцэрту, які 10 снежня 1936 году арганізавала польскае таварыства сучаснай музыкі. Прычым Мячыслаў тады выступаў у складзе трыё са знаёмым нам віяланчэлістам Іцхакам, другое імя Юзеф Бакманам, які на пачатку вайны апынуўся ў Беластуку. Годам пазней Вайнберг сыграў дыплёмны фартэпіяны канцэрт Збігнева Турскага разам з філарманічнай аркестрай, якой дырыгаваў зноў жа наш знаёмец з Гародні Валерыян Бердзяеў, настаўнік Ізраіля Шаевіча ды Романа Мэйсінга. Крытыкі адзначылі сапраўды мужчынскае гранне, у якім асабліва імпанавалі актавы і выдатнае адчуванне новага стылю. Паслухаем уласнае скерца Мячыслава Вайнберга таго ж перыяду. Граюць Гідон Крэмер і Юльяна Аўдзеева. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Фрэдек ушчанслівя свят. 16-гадовы Мячыслаў Вайнберг
Кажуць, разам з бацькам упершыню паўдзельнічаў у стварэнні мелодычнага суправаджэння да кінастужкі Збігнева Зембінскага «Фрэдак ашчасліўлівае свет». У тытрах Метык пазначаны ўласна як аўтар музыкі побач з Віктарам Крупінскім і Вандай Ворбанд і асобна як адказны за музычныя ілюстрацыі. Прэм'ера «Радасныя музычныя камедыі» адбылася ў лістападзе 1936-го. У саундтрэку гучыць 7 песень, усе на словы Браніслава Кауфмана. Пара вальсаў і танга пана Крупінскага з оперным вакалам Ежы Чапліцкага неўзабаве выйшлі на Сирене Рэкард. Марш і слоу-фокс, аўтарства відавочна пані Ворбанд, агучваў жаночы квартэт пад ейным кіраўніцтвам Т4, які таксама прыняў удзел у здымках. У некаторых крыніцах Крупінскі пазначаецца аўтарам музыкі да ўсіх песень з фільму, а Вайнберг, адпаведна, адказным за іх аранжыроўку, як відавочна і за выкананне ўсіх фартэпіянных партыяў у гукавой дарожцы. Метадам выключэння ўсё ж вызначым, што Мячыславу можа належыць і пара песень для фільму, перадусім слоу-фокс «Гды кохаш», «Калі кахаеш», дзе сам верагодны аўтар і акампануе. Jak smutno jesień spojrzysz wstecz, poprzez dużo słodkich dni. Marzą ci się smutne, szare sny, smutek zwykła rzecz jesieni. Nic już tego nie odmieni, nie uleczą bólu łzy. Gdy kochasz dużo łez, głupich łez, to jest zwykła rzecz miłości. Spojrzyj wstecz, czyż nie można kochać prościej? Zwykła rzecz, serce musi być radośnie. Tam, gdzie łzy, to tylko cień miłości. Odtąd jak odeszłaś chwyta tęsknota, marzą się smutne sny. A przecież powróci, czekania nie skróci. O, to jest stara rzecz, zwykła rzecz, miłość musi być radosna. Wróci znów, bo miłość wraca z wiosną. Brawo, brawo, brawo. Дзея кінакамедыі разгортваецца вакол фантастычнай вынаходкі тэлефонавізара, па сутнасці прататыпу сучаснага месенджера, які дазваляе камунікаваць на дыстанцыі і бачыць адзін аднаго праз адмысловую трубку. Фрэдак – імя маладога інжынера, які прыдумаў такі апарат, каб ашчаслівіць свет. Але па сюжэце атрымоўваецца наадварот. Жонка фабрыканта заўважае мужа з палюбоўніцай, усталяваны ў рэстарацыі тэлефонавізар выкрывае хлусню і дрэнныя ўчынкі. Бліжэй да фіналу прадстаўнікі старой генерацыі хочуць выкупіць апарат, каб яго знішчыць. Аднак моладзь не дае таго зрабіць, і вынаходка трапляе ў шырокі ужытак. Panowie orkiestr! Przepraszam Państwa. Orkiestra, proszę o nastrój. Coście wy narobili? Goście uciekli! Nie ma się czego denerwować. Dlaczego? Nie ma co płakać. Jak na początek interesik nie najgorszy. Dla was hultajnie najgorszy, a dla mnie ruina. Wynosić mi się stąd! Szefunio! To szkodzi na wątróbkę.
У кадры неаднойчы з'яўляецца сціплы, сутулы маладзён за раялем. Ягоную рудасць монахромная стужка натуральна не перадае, але калі параўнаць твар і фігуру з фотаздымкамі Мячыслава Вайнберга 30-х гадоў, то падобна, што ён сыграў у кінастужцы самога сябе. Роля бясслоўная і не пазначаная ў тытрах, але вось і дачка кампазітара Вікторыя Вайнберг апазнала бацьку. І Насадвужэльная назвала гэты факт маленькім адкрыццём. Дагэтуль пра здымкі Мячыслава ў даваенным кіно анідзе не згадвалася. Prosić? Ja? Potem co widziałem? Nic nie widziałeś, zdawało ci się. Firma by czegoś podobnego nigdy nie zrobiła. У інструментальных ілюстрацыях да фільму Мячыслаў Вайнберг трапна цытуе асноўныя спеўныя тэмы ды на розны лад, адводзіць месца джазавым інтанацыям, калі дзея адбываецца ў кабарэ. Яго можна заўважыць за раялем у складзе аркестры на чале, пэўна, з капельмайстрам Іва Весбы. Прынамсі, той заяўлены ў тытрах. У наступным эпізодзе Метак ужо заўважаны з кларнетам у руках. Panowie orkiestr, trąby bezwzględnie w dół, żałobnego. Фільм пра Фрэдыка адметны тым, што тут сваю першую, пакуль эпізадычную кінаролю госця ў рэстарацыі грае Ежы Беленя, ураджэнец Менску. Яго таксама, як і некаторых іншых актораў эпізоду, няма ў тытрах. Праз 2 гады пасля дэбюту ён пачне вучыцца ў інстытуце тэатральнага мастацтва ў Варшаве, але адукацыю перарве вайна. Мячыслаў Вайнберг тады, як вядома, сам апынецца ў сталіцы Беларусі. Аднак пра тое ў наступным выпуску. На развітанне песня з даваеннага саундтрэку нумар 2, якая таксама можа належыць нашаму герою. Гэта спеўна-танцавальны і даволі эратычны нумар Лёды Халямы з разгорнутым джазавым пройгрышам «Моя п'ёсенка тень догоні». Моя песня цябе дагоніць. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. Ни мniej, ни więcej, tylko Loda Halama! Choćbyś uciekał, choćbyś się bronił, choćbyś się schronił aż na kraj świata, moja piosenka cię dogoni, moja piosenka jest przecież skrzydlata. Choćbyś się zżymał, zatykał uszy, choć taka nikła piosenka i mała, ona cię szeptem gorącym ogłuszy. Ona się w serce twe wbije jak strzała. Z melodią piosenki, gorącej piosenki,
piosenki, rytm mego serca ku Tobie płynie, przemina wszystkie Twe żale, troski, Gdy będziesz pieniądz mych ust tak jak wino. A jeśli jesteś aż tak daleko, gdzieś w jakimś obcym, nieznanym usteroniu, choćbyś za górą był lasem czy rzeką, ja cię swym tańcem skrzydlatym dogonię. Jesteś aż tak daleko. Choćbyś za górą był, lasem czy rzeką, ja cię swym tańcem skrzydlatym